вельмі любіць ён жанчыны, і ён не такі неразборчывы, як расказвалі жанчыны, якія сутыкаліся з ягонымі дамаганнямі. Ён можа дамагацца і бухгалтера, і начальніка, і простую даярку, таму што, ну, слабы такі чалавек да жаночага полу. Гэтыя словы жыхарка Варапа Іва Федаронак адрасуе кіраўніку Пастаўскага раёну Сергею Чэпіку. 12 траўня споўнілася 5 гадоў, хто кіруе раёнам. Сама ж Ганна першы раз пабачыла Сергея Чэпіка на прэзідэнцкіх выбарах 2020 года, дзе яна была назіральніцай ад каманды Святланы Ціхановскай. Ён прыехаў да нас на ўчастак. Вось, гэта было пасля абеда, і як пасля трох часоў у нас, як за як усіх наблюданні, і наблюдацелі выгналі за дзверы, каб мы там не прысутнічалі на ўчастку. Вось, і мы сядзелі па дзвярыма. Ён прыехаў, такі дзелавы хазяін на сваёй чорнай гэтай бліскучай машыне, такі хазяін жызні, і такі начаў запытавацца, на што вы гэтыя трапкі белыя начапілі на рукі. Сергей Чэпік меў на ўвазе белыя бранзалеты, якія насілі тады прыхільнікі чэсных, справядлівых выбараў. Я кажу яму, раз белы браслет, значыць мы за чэсныя выбары. І ён тады кажа, я таксама за чэсныя выбары. Я яму тады кажу, ну калі вы за чэсныя выбары, зняла свой белы браслет і кажу яму, адзівайце тады. Вось ён выскачыў, каб шпара на дзвярмі хлопнуў. Хамаваты, грубы з падначальнымі, лаецца матам у прысутнасці жанчын. Так жыхары падставу характарызуюць свайго кіраўніка і дадаюць, што Сергей Чэпік вельмі помслівы і ніколі не даруе нанесеную яму крыўду. Дарэчы, такім быў ягоны бацька Васіль Чэпік, які кіраваў Пастаўскім раёнам з 1987 года па студзень 2000 года. Шмат хто з тагачасных пастаўскіх актывістаў страціў працу з-за помслівасці Васіля Чэпіка. Адным з тых, хто страціў працу, быў светлай памяці мой сябра, журналіст раённай газеты, паэт Алесь Касцень. Так Чэпік яму адпомсціў за сатырычную паэму «Народны паслугач», у якой Васіль Чэпік пазнаў сябе. Гэтая паэма была надрукавана ў 1992 годзе. Там былі такія радкі. Наш герой кіруе ўладна, як сказаў, такі закон. Хоць ніводнага даклада не пісаў ніколі ён. Хоць і словы без паперкі, толькі вучыцца казаць. Але ёсць наймітаў пер'яў, абслугоўваюць знаць. Гэтыя словы можна аднесці і да малодшага Чэпіка. Вось ён віншуе пастаўчан з Новым годам. Пусть 2022 год станет годом новых побед и достижений, исполнения желаний и воплощения амбициозных планов. Пусть в ваших домах царят уют и покой, согласие и благополучие. Желаю вам крепкого здоровья, оптимизма, добра, веры в свои силы. Дарэчы, старэйшы Чэпік знакаміты тым, што паставіў у паставах хіба апошні ў тагачасным Савецкім Саюзе помнік Леніну. Ужо пасля жнівеньскага путчу недзе купіў яго ў Літве, дзе тыя помнікі зносілі. Так і стаіць зараз правадыр на галоўнай плошчы паставаў насупраць райвыканкаму, скасавурыўшыся на царкву і нахіліўшыся ў сваім імкненні на захад. Відаць, цягне яго ўсё ж туды, адкуль яго прывезлі. Кажуць, за ноч на цэлы сантыметр набліжаецца да сваёй мэты, але з усходам сонца вяртаецца на сваё месца. Таму ў яго вачах і адлюстроўваецца непамерная туга па былой радзіме, як і ва ўсіх камуністаў па Савецкаму Саюзу. Другі раз Ганна Федаронак сустрэлася з Сергеем Чэпікам пасля падзеі ў 16 жніўня, калі ў паставах на вуліцы выйшла больш за 1000 чалавек. Яна ўжо адбыла адміністрацыйны арышт, затрымалі адразу пасля выбару 10 жніўня. Я запытала, за што мяне 10 жніўня забралі, пасадзілі за краты. І тады ён мне адказаў сам, што ну не трэба п'янай было хадзіць маме з малым дзяцёнкам, не трэба было п'янай па паставах хадзіць ноччу. А з чаго ён узяў, што я была п'яны, я не ведаю, ну я так разумею, што ён судзіць па сабе, як любіць Чэпік закладваць за варатнік, гэта знаеце, у нас увесь раён, як ён у запоі заходзіць і запіваець, гэта можна ў любога чалавека запытацца ў раёне. Вот такі пра яго і таксама пра яго слабасці да жаночага полу. Такім быў ягоны бацька Васіль Чэпік. Праўда, ў гарэлку ён дужа не ўлягаў. Яго больш прыцягваў прыгожы пол. Пра яго слабасць да жаночага полу ў раёне і зараз ходзяць легенды. Такія ў нас прадстаўнікі вертыкалі. Працягваем цытаваць Алеся Касцяня. Ёсць у нас такая рыса. Цешым мы сваіх панкоў. Гляне строга, ледзь не дрыснем і ялей ліём ракой. У мястэчку тым заходнім, дзе кіруе наш герой, ён, канешне, самы годны, чэлядзь за яго гарой.
потрапляе кожным словам і пылиначку здзьмухне, а жанчыны дык ад слова ці няхай каму міргне. Яны чувствуюць сваю вседазволенасць, так будзем казаць, і можа самоутверждаюцца такім чынам, што ім патрэбна усіх жанчын паймець у раёне, не ведаю. Ну, гэта, я думаю, што гэта проста рыса такая адметная кожнага начальства. З Лукашэнкі бяруць прыклад так. Ён таксама любіць, ну, так што ў таго ж размах такі, ён ужо ж болей выбіраць мало-маладых мадэлей. Ну, а Чэпіку як дастаецца, яму і даярка добра. Сапраўды, спадарня Ганна мае рацыю. Гэта ў лукашэнкаўскай эліты такое самасцвярджэнне. Я вось так магу, а вы не. Больше похвалиться не мачим. Справа господарцы идут, мягко сказать, не вельми. Стоят закинутые фермы, домы, предприемства, навод целые вёски с новыми домами. Вёски пустеют, да из малых городов народ утекает. Кто у Менск, а кто и далей. Одним словом, про який орган самосцверджается, то и народ и отримовывает. А еще возникает думка. Может, призначивши Сергея Чепіка керовать районом, Александр Лукашенко пробовывает сценар передачи своей улады своему сыну Миколаю и усталевать таким чином у Беларуси династию Лукашенок. Але спадарня Ганна со мной не погаджается. Не будет гэтага, потому что я уверена, что будет перамога. И у скором часе будет перемога, и старая влада это сойдзе, будет новая влада, а новая влада будет, а новую владу будет выбирать народ сам. Назначать начальника никто не будет, люди будут выбирать сами. Спадзяёмся, так и будет. Жыхары Пастаўшчыны, як и ўсёй Беларусі, заслуговывают лепшей доли. На этой оптимистичной ночи мы и развітваемся. Дмитрий Лупач, Белсат.